Усім привет, меня зовут Света, і я хочу распавесці сваю гісторыю. Яшчэ, мабыць, за тыдзень да таго, як я пачала ствараць вось гэту групу, якая называецца зараз БДУ 97%, я нават не ўяўляла, што штосьці падобнае я буду рабіць. Я думала, выйду 1 верасня ціха, мірна, спакойна на працу, абы было ціха, не буду нікога турбаваць сваім меркаваннем, і хто я такая і гэтак далей. Але праз пару дзён накапілася ўжо столькі нейкага стрэса, нейкай вось гэтай бездапаможнасці, вось гэтых думак, што няўжо людзі не могуць самаарганізоўвацца, рабіць нейкія змены. І я пачала шукаць сярод выкладчыкаў, студэнтаў БДУ, ці ёсць уже штосьці падобнае, ці ёсць уже нейкія групы. Я не знайшла такога і прапанавала свайму калегі Паўлу стварыць такую тэлеграм-групу. Прапанавала, бо для стварэння трэба было мінімум 2 чалавекі, і я яго ведала, і вось ён быў чалавекам нумар 2, які па свайму ўласнаму жаданню згадзіўся далучыцца. Такім чынам была створана група, і гэта было... Я запрашала туды спачатку проста сваіх сяброў, знаёмых, потым яны пачалі запрашаць сваіх, і гэта пайшло сапраўды як снежны ком. Першы дзень было 20 чалавек, наступны 100, потым на трэці ўжо 1500 чалавек, там праз 3-4 дні было ўжо 3000 чалавек у групе. Гэта проста неверагодна выглядала. І гэта было вельмі радасна, бо я пабачыла, што ёсць людзі, якія падзяляюць мой пункт гледжання, лічаць, што універсітэт не мусіць аставацца ў старане, што мэта універсітэта, што насамрэч напісана ў статуце БДУ, так, гэта і васпытанне маральнага обліка студэнтаў. І я падзяляю тую думку, што той, які універсітэт сёння, такая краіна заўтра. І калі абмяжоўваюцца магчымасці людзей выказваць і свой пункт гледжання, і камунікаваць і ўзаемадзейнічаць разам дзеля нейкіх сваіх ідэй, то тады аналагічна потым і адбываецца ў краіне, так? Універсітэт як маленькі прататып таго, што адбываецца ў краіне. Вось. І атрымоўваецца, што я сабрала то месца, дзе людзі пачалі актыўна абмяркоўваць штосьці, абменьвацца ідэямі. Мая мэта была, каб гэта была адкрыта. І ведаючы нават, што розныя людзі, якія не падзяляюць гэтых меркаванняў, але сочаць за бяспекай нашай краіны, што яны таксама чытаюць, робяць скріншоты і штосьці такое, я ўсё роўна хацела казаць, што мы хочам дзейнічаць адкрыта. Ужо пасля, калі пачалі затрымоўваць, людзі пачалі больш шыфравацца, мяняць імёны, вядома, каб не быць нейкімі злачынцамі, якімі яны не з'яўляюцца, так, і не выглядаць такавымі ў вочах розных службаў. І вось атрымоўваецца, што пасля таго, як я стварыла эту групу, мы сабралі подпісы, аднеслі іх у рэктарат, былі навідныя з гэтай нагоды. Я чакала, што мусіць паступіць нейкая кантакт, нейкая камунікацыя з боку рэктарата з намі, з тым, хто аб'яднаўся з Тачком. І мусіць быць нейкі адкрыты дыялог па гэтых тэмах. Але такога дыялогу не было. І тое, што я пабачыла, гэта ў розных факультэтах дэканаты, дэканы пачалі гутарыць з рознымі выкладчыкамі, якія падпісваліся там, ці з актыўнымі, і спрабаваць ім патлумачыць, што гэтыя выкладчыкі, мабыць, неправы. Мне таксама запрашалі на такую беседу, но мяне ўжо не было, як тыдзень, як мяне не было ў Мінску.
Я была на вёсцы, дзе рамантавала домік, і як бы праз інтэрнэт падключалась, так, каб праводзіць дыскусіі вельмі цікавыя, калі на роўных, і выкладчыкі, студэнты маглі выказвацца па нейкай тэме, дзе было зусім новае нейкае ўзаемадзеянне у межах універсітэта. І мне званілі і казалі, што вось заўтра вы мусіце прыехаць абавязкова, бо калі не прыедзеце, типа, штосьці будзе. І гэта штосьці будзе, мне было, для мяне гэта адчувалася як нейкае запужванне. Нават калі падавалось, што яго і няма. На што я сказала, што я планавала прыехаць 31-го, у мяне планавалася паседжанне кафедры 31-го, вось я і прыеду, жніўня. Але мне вельмі настаятельна казалі, нет, вы павінны быць раней. Я не бачыла ў гэтым ніякага сэнсу, таму што мне падавалася, што калі з намі захочуць пагаварыць па менавіта тэмах петыцыі, гэта мусіць рабіць рэктарат, бо мы да яго і звярталіся, а не да дэканатаў, да дэкану розных факультэтаў. Вось. І ўжо гэтае напружанне нарастала, і мне падалося, што вось тое, што я сказала, што я не смогу прыехаць, так, магчыма, паслужыла прычынай таго, што наступны дзень мне пазванілі з пракуратуры і сказалі, што я павінна прыйсці на нейкую размову, не сказалі ў якасці каго. Я сказала, што я не смогу на наступны дзень, бо я была сапраўды далеко і не планавала вяртацца, і не мела такой магчымасці хутка перамяшацца з аднаго месца ў другое. І такім чынам я пабачыла, што праз гадзіну мае бацькі прыслалі, што прыйшла афіцыйная павестка, каб я пайшла ў пракуратуру, яны яе прынялі. І, на жаль, што яны гэта зрабілі, бо я мусіла, мне асабіста в рукі мусілі мне даставіць. Вось. І на наступны дзень, здаецца, гэта было ўжо 28-га, увечары, ў 7 гадзін вечара, гэта была пятніца, мы з Міхасём рамантавалі хатку і закручвалі дошкі, падлогу клалі. І ў той момант прыйшлі супрацоўнікі РУС, супрацоўнікі міліцыі, яны прадстаўляліся, казалі, но я не запомніла все дэталі. І у той момант нас затрымалі. Трэба сказаць, што дагэтуль у петыцыі мы узгадвалі, што мы плануем рабіць забастоўку выкладчыкаў і студэнтаў. Калі не будзе ніякай рэакцыі на тыя словы, якія напісаны ў петыцыі, калі не будзе ніякай рэакцыі, ніякага дыялога з намі. Вось. І атрымоўваецца, што 28-го нас затрымалі, і мне падаецца, гэта было зроблена для таго, каб мы не змаглі штосьці придумаць разам і разам з іншымі актыўнымі выкладчыкамі к пачатку 1 верасня. Вось гэта історыя, якая была да затрымання. В наступным відео я распавяду, што было далей.